6 каманд-удзельніц 5 краін – Арменії, Беларусі, Кыргызстана, Росіі і Украіны – прымаюць удзел у гэтых спаборніцтвах. На ўрочыстым адкрыцці турніра адзначалася, што за 10 мінулых гадоў зроблена вялікая работа, каб міжнародны турнір па міні-футболе ў Брэсце стаў візітнай карткай спартыўнай складаючай мытных органаў Беларусі. Так яно і адбылося. Паўдзельнічаць у турніры лічаць сваім асаблівым гонарам усе каманды, якія прыехалі на гэтыя спаборніцтвы ў горад над Богом. Впечатление всегда. Большое удовольствие получаем, встречаемся с нашими коллегами, учимся и обменяемся своими и спортивными, и рабочими мнениями. Практически все люди, которые приезжают сюда, большинство уже друг друга знают, так как либо участвовали в турнирах, либо работают совместно на границе, то есть, соответственно, приграничные таможни как со стороны Украины, так и Беларуси, то есть люди друг друга знают, соответственно, очень приятно приехать сюда, обменяться опытом. На працягу 3 дзён па кругавой сістэме будуць ісці гульні за пераможны тытул 11-го міжнароднага турніру па міні-футболе. У першы дзень спаборніцтваў каманда Камітэта дзяржаўных прыбыткаў Арменіі атрымала няпростую перамогу над камандай мытнай службы пры ўрадзе Кыргызскай рэспублікі, а каманда дзяржаўнага мытнага камітэта Беларусі над камандай дзяржаўнай фіскальнай службы Украины. Гульни працягваюцца. Спортивная составляющая, конечно, всегда на первом месте. Поверьте, что ребята не отрабатывают номер. Вы сами видите, какая напряженная борьба идет. И, тем не менее, нельзя и забывать и о второй стороне медали, то есть о том, что таможенники наших стран, таможенники тех государств, которые принимают участие в турнире, имеют возможность познакомиться, поделиться опытом. И вообще это направлено все на сближение наших стран. Фінальны свісток для удзельнікаў міжнароднага турніру па міні-футболе сярод каманд мытных службаў 5 краін прагучыць у панядзелак. Тады і будзе вызначана каманда пераможца. Юрый Печур, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».